Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя. Супакою добра сябры, з вами зноў я, отец Евген Голуб, і сёння, бачце, выглядаю больш прыстойна, так пабожна, як анёл, можна сказаць. Чаму? Таму што хачу вам распавесці у нашым цыкле «Зоопарк у галаве» пра розныя талатайствы і розных духаў зла. Сёння пра аднаго незвычайнага духа. Гэта ўжо не той дух, які пачатковец і пачынае пачаткоўцаў кусіць целам. Гэта ўжо не той дух, які спакушае пачуцці чалавека. Гэта дух вельмі высублімаваны. Гэта дух вельмі лагічны. Гэта дух, як добры шахматыст, працуе з разумнай часткай душы. І, як вы ведаеце, ёсць такія духі, якія ходзяць самотна, самотнікі такія, адзінокія ваўкі. А вось пра гэты дух зла і пра яго сястру можна сказаць, што яны з Тамарай ходзяць парай. Таму што сёння гаворка пойдзе пра кінадоксію. Жарка у гэтым капюшоне, прабачце, што я его здыму. Хацеў паказаць, як працуе кінадоксія, і мой знешні выгляд сёння таксама з гэтым звязаны. І кінадоксія даволі цікавы дух зла, нават самая назва цікавая. Яна грэцкая. Кенос — гэта значыць пусты, без зместу. А докса — хвала. Прычым у святым пісанні докса — та хвала, якая належыць Богу. Кінадоксія — гэта славалюбства па-наску, ці на беларускую мову можна перакласці як пустаслаўе. Чалавек, які шукае хвалы. Чалавек, які сам, будучы пустым, шукае таго, каб усе ўбачылі, што ён поўны. І хочацца быць такі весь прыгожы, у белым, яскравы, як анёл, каб мяне ўсе убачылі, каб мяне ўсе шанавалі, каб мяне на руках насілі і так далей. І здаецца, што гэта вельмі прымітыўны грэх. Насамрэч, ён даволі хітры. Насамрэч, ён даволі лагічны сам у сабе. І Евагрый ставіць яго 7-м нумарам, а мы ведаем, што ў яго 8 духаў зла, з той прычыны, што гэты грэх апаноўвае тых, хто перамог ужо іншыя духі зла. То бок, калі чалавек ужо не паддаецца ні неўмеркаванасці, ні распусце, ні табе гневу, ні табе адчаю, да? Все это ўжо перамог монах. Прыходзіць час на кінадоксію. Прыходзіць час на жаданне, каб усе ўбачылі твае перамогі. Каб усе сказалі, вось ён малайчынка, вось ён супер. Вельмі часта можна кінадоксію зблытаць з яе сястрой, з пыхай. Пра пыху мы яшчэ паговорым асобна. Але ў чым яны адрозніваюцца? Кінадоксія скіраваная на хвалу людзей, скіраваная на гледача. Пыха, яна больш скіраваная на тое, што апрача мяне няма нікога. Яна нават хвалу Божую адкідае, то бок я ў цэнтр, все, я гэта краевугольны камень. Кінадоксія нібыта таксама, але патрабуе заўсёды гледача, які б мой захапляўся. Нездарма ва ўсіх выявах кінадоксіі у нас знаходіцца люстэрка. І ў Брэгеля старэйшага, і ў Босха, які гэты грэх, яго няма асабняком сярод 7 галоўных грахоў, выяўляў заўсёды у сукупнасці з пыхай. Там ёсць матыў люстэрка, і там ёсць матыў чалавека, які гэта люстэрка глядзіць, альбо дэмана, які гэта люстэрка трымае, альбо то, што ў люстэрку адлюстроўваецца хтосьці іншы. Вельмі часта падчас выяваў кінадоксіі таксама ужывалі мастакі сімвала маскі ці паўліна. Маска, таму што мы граем нейкую роль. Это не так, як, напрыклад, псіхалогіі, калі ёсць ось гэты аналіз нашых камунікацый, можна камунікаваць як дзіця, можна як дарослы чалавек, можна як адзін з бацькоў, з пазіцыі вышэйшай. Там мы сябе так адчуваем. Это не так, як, напрыклад, калі я прапаведую, я хочаш ці не хочаш выстаўляць свой пабажнейшы бок, свой лепшы бок. Таму што, гэта таксама частка мяне. І зразумела, што калі ты прапаведуеш, не цікава слухачам чуць нейкія твае такія штодзённыя бытавыя справы, яны хочуць твайго досведу. Гэта таксама частка цябе. І гэта не маска да канца. Хаця можа чалавек граць пры гэтым.
Кінадуксія заключаецца ў тым, што там чалавек выкарыстоўвае абсалютную маску, якую не являецца. Ну, на штодзень я чорны, а сёння вось я белы такі. Нарадны такі, да вас прыйшоў, да? Як анёл з неба спусціўся. І гэта нішчыць самога чалавека. Чаму? Чалавек траціць тоеснасць. Былі такія рабяты ў святым пісанні, фарысеі. Вось тыя фарысеі што рабілі? Фарысеі, яны хацелі здавацца, а не быць. В сэнсе, яны знешне прытрымліваліся і вельмі моцна гэта дэкларавалі нейкіх прадпісанняў, якія вынікалі нібыта з права Божага. Праблема была ў чым? Праблема была ў тым, што яны гэтым не жылі, і праз гэта Езус іх называў пабеленымі грабамі. Праз гэта Езус падкрэслівае тое, што яны самі сабе крыўду робяць, што яны ўнутры мёртвыя. То бок гэта права, гэта закон Божы, гэта Тора, которая мела іх ажывіць, яна іх забівала. Ось, парадаксальна. Яны адчувалі сябе яшчэ больш мёртвымі, дзякуючы таму, што яе толькі знешне стараліся захаваць, а не разгрызці, што назначана. Калі мы прыглядзімся таксама таму, як перамагчы вось эту кінадуксію, калі мы прыглядзімся таму, вось як это працуе ўнутры чалавека і як з гэтым пазмагацца, як з гэтым фарысействам сваім, якое шукае таксама гледачоў, слухачоў. Нам здавалася, што фарысеі як бы не шукалі. Езус пра іх кажа, яны любяць першае месца, любяць, калі іх называюць настаўнік, любяць, калі іх вітаюць вельмі доўга, там кланяюцца перад ім і так далей. Это зразумела, без гэтага нікуды не дзецца. Ёсць такая пагаворка нават, што чалавек прайшоў ваду, агонь і медныя трубы. І як быў малы, то мне здавалася, што тыя медныя трубы это пра каналізацыю, пра якого-нибудь там супермарыо, да, водопроводчыка, который прайшоў праз гэтыя трубы, пралез па іх. Гаворка там ідзе пра трубы, якія абвяшчаюць хвалу, пра трубы, якія трубяць на твой гонар. Вось калі чалавек прайшоў праз выпрабаванне хвалой, яна яго не знішчыла, яна яго не змяніла моцна, то можна сказаць, чалавек прайшоў усё. Цяжэй прайсці праз хвалу, калі у табе не бачыць нейкіх заганаў, чым праз выпрабаванне, дзе ты просто падмацоўваешся знутры, так, бярэшся за сябе і ідзеш наперад. Нашмат цяжэй, бо расслабляешся. Калі ёсць хвала, ты расслабляешся. Заўважце, як было ў Давіда, караля. Як толькі яму пачалі прызнаваць хвалу, што ён пачынаў рабіць? Ён расслабляўся. Ён зграшыў. Ён забіў чалавека. Забіў Ура і Хітыту і ще забраў яго Батшебу, і там з-за таго ўсяго яшчэ мелася дзіця нарадзіцца. Драматычнае становішча тады, калі чалавек пераставаў разумець, хто ён такі, якая яго адказнасць. Пераставаў разумець, што ён сам па сабе нічога не значыць, в прынцыпе. І да гэтага мы таксама прыходзім, як змагацца з кінадуксіяй, як змагацца са славалюбствам. Першая рэч, гэта, канешне, праўда пра сябе. Евагрый Пантыйскі нам кажа, што найлепей старацца рабіць ананімна нейкія добрыя справы. І тут хтосьці можа трошки бунтавацца, у сэнсе, ну як, я ж прыкладаю намаганне, як то мне не падзякуюць. А Езус на гэта кажа нам у урыўку, які чытаецца ў Евангеліі на сераду папяльцовую, што калі ты ў таемнасці робіш добро і твоя левая рука не ведае, што робіць твоя правая рука, то Айцец, які ў таемнасці бачыць, ён табе паблагаславіць. Сэнс не ў тым, што у таемнасці, а сэнс у тым, што Бог ведае. Сэнс у тым, што калі ты з Богом на адной хвалі, ты дзеля самога добра робіш добро. Гэта як бы ачышчэнне матывацыі адбываецца. А заўсёды ёсць нейкая такая чалавечая матывацыя. Можна шмат рабіць, можна добра рабіць, можна начамі не спаць для нейкай справы, но там ёсць заўсёды хоць трошкі вось гэтай атраўленай пыхай, атраўленай кінадуксіяй прасторы, таму што мы ўсе грэшнікі. Это правда пра нас. І пачаць найлепей з таго, што я буду захапляцца самім працэсам добра. Ёсць два стылі. Ёсць барока, ёсць готыка. Готыка, яна тады нарадзілася, калі яшчэ, в прынцыпе, канцэпта аўтара не было. І людзі рабілі проста на хвалу Божую. І калі будзем у гатычным сабору, у нас Беларусі іх няма, у нас ёсць касцёлы гатыцкія, у нас трошки пазней прыйшло каталіцтва, але калі будзем у гатычным саборы, бачым, што там куды не зайдзі, усё будзе дапешчана. Таму што яно увасабляе нябесную гармонію. Вось гэта зямны сабор. Нябесную іерархію, лад, гармонію.
Калі будзем у касцёле барочным, там, дзе ўжо з'явіўся аўтар, там, дзе трэба было эфектна, хутка, там, дзе былі замовы таксама, ён, гэты аўтар, не мог усіх дэталяў прагледзець, не мог усё забяспечыць, не мог пра ўсё задбаць. І таму вельмі часта ў касцёлах, дзе барокка, спераду золата, спераду прыгожасць, спераду вельмі дапешчана ўсё, настолькі буйна, настолькі кунштоўна, настолькі неяк яскрава, а ззаду могуць быць негабляваныя дошкі. Вось першае, чаму вучыць Евагрый, быць чалавекам готыкі, не чалавекам барока. Рабіць добра дзеля самога працэсу добра, дзеля памнажэння добра. Другая рэч, пра якую ён кажа, гэта споведь. Насвятліць тыя месцы, дзе вось гэтая пыха, дзе вось гэтая кенадоксія, славалюбства з'яўляецца. Любы дэман ад праўды уцякае, як ад свянцоўнай вады. І калі я не дазволю на эту прастору паўценню ў сваім жыцці, ён не будзе мне шаптаць то, што я выключны, то, што я патрабую гледачоў. І ўвогуле, то, што чалавек патрабуе гледачоў, патрабуе празмерна ўвагі, таму што ўвагі мы ўсе патрабуем, любові мы ўсе патрабуем. Якби гэты дэман жыруе на натуральным нашым прагненні, каб нас любілі, гэта звязана з тым менавіта, што мы не чуем сябе, што мы сваю вартасць нейкім чынам прымацоўваем да ацэнкі іншых людзей. Гэта вельмі мучае, гэта вельмі стамляе. Чалавек нешчаслівы, бо стараецца усім дагадзіць, і ўсім нават Езус не дагодзіць. Што ўжо казаць пра нас. Таму яшчэ адна важная справа – сябе акцэнт пераставіць на іншага чалавека, на служэнне чалавеку, на нейкую справу. Калі ў тваім жыцці ёсць нешта большае за цябе, то ты дынамічны. Гэта ўсё па Ньютону. Гэта адзін з законаў Ньютона прыцягнення зямной так дзейнічае. І ў духоўным жыцці тое самае адбываецца. Я вельмі часта паўтараю вось эту ідэю. Калі у цябе ёсць у жыцці хтосьці большы за цябе, штосьці большы за цябе, канешне, не трэба з гэтага рабіць Бога, таму што тады ты у іншую пастку трапіш. Але калі ёсць хтосьці ці штосьці большае за цябе, ты дынамічны. Цябе ёсць дзеля чаго жыць. Твоё жыццё накіраванае. Гэта здорово. Вось такія парады, як перамагчы кенадоксію, вось такія парады, як перамагчы славалюбства. Кожны з нас хоча быць, як кажуць, у белым паліто, да? Кожны хоча, каб яго без заганны, без плямкі, без драпінкі шанавалі, любілі. І гэта натуральна, таму што гэта некая скрыўленая праява жадання любові і прыняцця. Але памятаем, што толькі Бог нас можа прыняць цалкам. Ёсць яшчэ адзін сродак для пачаткоўцаў, але я заўсёды ім карыстаюся, мне падабаецца. Калі хочаш зразумець, што хтосьці таксама варты увагі так, як ты, калі хочаш пазбавіцца гэтай эгацэнтрычнасці ў жыцці, якая міжволі час ад часу удзел кожнага з нас, пачынай хваліць. Пачынай хваліць за добрыя рэчы. Калі ты ўмееш заўважыць добро ў жыцці свайго брата, калі умееш заўважыць добро ў жыцці іншага чалавека, это значыць, ён гэтаксама годны добра, як і ты. Калі пачынаеш хваліць, бачыш рэчаіснасць, як яна ёсць. Гэта вылечвае цябе ад гэтага эгацэнтрызма, ад гэтага крывога люстэрка, у якім адбіваешся толькі ты. Няхай благословіць нас Бог всемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя.